Сябры, пытаецеся ў мяне што новага? Ды нічога. Вось пару дзён таму назад, 1 чэрвеня 2021 году, Степан Латыпаў горла сабе перарэзаў на судзе. Спрабаваў зрабіць суіцыд. Гэта чарговая магла быць недарэчная смерць палітвязня. Бо вядома, у Беларусі гэта становіцца нормай, што палітвязні паміраюць пры невысветленых абставінах, а можа нават іх забіваюць, хто ведае. Мы ж не ведаем, расследаванні не вядуцца па гэтых справах. Гэта становіцца нормай, трагічныя смерці. Можа кагосьці даводзіць да самазабойства. Але, нягледзячы на гэта, колькасць палітвязняў у Беларусі не памяншаецца, бо за краты саджаюць усё новых невінаватых людзей. Прывітанне, сябры, з вами я, ксёндз Вячеслав Барок, і на гэтым канале мы, як заўсёды, разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і даем ацэнку таксама тым падзеям, якія разгортваюцца вакол нас, а часам з намі. І вось у святле Божага Слова ацэньваем нашае жыццё. У краіне, у якой насілле стала нормай, такія недарэчныя смерці, пра якія я прыгадаў, абсалютна яны не кажуць аб тым, што адбываецца штосьці новае. Ведаеце, калі думаю пра Беларусь і шукаю яе вобраз у Святым Пісанні, мне на думку прыходзіць прыпавесць, якую расказаў Христос у Евангеліі пра добрага самараніна. Евангеліст Лука яе пераказвае ў раздзеле 10, у вершах з 29 па 37. У ёй гаворыцца пра абрабаванага і збітага бандзітамі на дарозе чалавека. Так вось, на маю думку, Беларусь сёння сабой уяўляе гэтага абрабаванага чалавека. А побач з ім, з гэтым пакрыўджаным, надалей пазастаюцца бандзіты. Яны пільнуюць гэтага пакрыўджанага дзеля таго, каб ніхто і блізка не падышоў дапамагчы патрабуючаму чалавеку. Святары, якія ў прытчы прайшлі міма, у Беларусі, можа, акурат бы і дапамаглі б гэтаму зняможанаму, але прысутнасць бандзітаў не дае магчымым зрабіць гэты великадушны крок, да якога заахвочвае прыпавесць. Ведаеце, я так часам думаю, можа, нават сам папа Рымскі прыехаў бы да нас на Беларусь, каб не ўся тая прысутнасць бандзітаў. Альбо, прынамсі, скіраваў бы таксама да нас, беларусаў, якія змагаемся за каштоўнасці евангелічныя словы падтрымкі, якія мы, беларусы, так чакалі ад пантыфіка. Ну і, на жаль, пакуль што чуем толькі маўчанне. Як-ніяк мы можам спадзявацца на гэтыя словы, таму што мы ж усе браты, а папа Францыск пісаў энцыкліку «Фрателі тутті», гаварыў прыгожае слова, усе браты. Але пакуль практыка паказвае, што прасцей пантыфіку дамовіцца з ісламістамі, чым з мясцовымі красаўцамі. Бо увесну, памятаем, папа Францішак адведаваў Ірак, а ў Беларусі за апошнія чвэрць стагоддзя, ну як, так бы мовіць, пачалася вольнасць рэлігійная, умоўная. Ніхто з пантыфікаў так і не пабываў. Жыць з бандзітамі па адным дахам няма ніякай прыемнасці. Вось таму і беларусы не вытрымоўваюць. То з даху хто скінецца, то хтосьці вены ўскрые, або горла сабе перарэжа, так як зрабіў гэта Степан Латыпаў. Дзякуй Богу, што выжыў чалавек, і я аб гэтым таксама
маліўся і паўтараю разам з усімі іншымі: Сцяпан, жыві, яны не вартыя тваёй смерці. Мы ведаем, што беларусы не слабыя людзі. Гэта усе тыя, пра каго я кажу, яны з'яўляюцца героямі. Чаму ж тады, калі яны такія моцныя, робяць самагубствы і завяршаюць жыццё такім трагічным чынам часам? Гэта таму, каб адабраць магчымасць у бандзітаў здзекавацца над сабой. Сваёй смерцю яны садзістаў пазбаўляюць асалоды ад здзекавання. Гэта так, як святыя хрысціянскія мучанікі прагнулі смерці і часам заканчвалі жыццё самагубствам, пакідаючы ані з чым сваіх ганіцеляў. Тым самым паказвалі, што жыццё чалавечая каштоўнасць мае, але жыццё ў няволі каштоўнасць губляе, калі чалавек перастае змагацца за свабоду. Нашыя героі нават без зброі мацней за сваіх катаў. Прэс-хата, пра якую мы даведаліся на судзе над Сцяпанам Латыпавым у 51 дзень, праз якую ён прайшоў, ёсць аргументам на тое, наколькі моцныя гэтыя людзі, якія часам пасягаюць на сваё жыццё таксама. Вось яго, Сцяпана, супрацоўнікі МУЗ праз гэту прэс-хату не пераканалі пайсці на супрацоўніцтва ў Двухкосе, таму што ён насамрэч не быў ні ў чым вінаваты, калі яго затрымоўвалі. Ну а калі вінаваты, то няхай адкрыта скажуць, у чым. Пакуль што Міністэрства ўнутраных спраў не называе гэтай віны уразумительна, так бы мовіць. А вось мітрапаліт Веніамін у гэтым самым часе, 21 мая 2021 году, падпісаў дакумент аб супрацоўніцтве Беларускай праваслаўнай царквы і Міністэрства ўнутраных спраў. А Сцяпан не падпісаў такіх дакументаў, бо немагчыма супрацоўнічаць у злым, у кепскім, і царква не можа гэтага учыніць. Дарога насілля, якую абраў рэжым у Беларусі, абсалютна не ёсць новай і унікальнай у нашым свеце. Гісторыя можа прыгадваць безліч прыкладаў краінаў, у якіх дзяржаўны тэрарызм станавіўся нормай і практыкай. Хоць бы ўзяць і вопыт Аргентыны і яе брудную вайну у 1976 па 1983 год. Яе ахвяры гэтай вайны, смяротныя ахвяры, яе ахвярамі сталіся каля 30 000 чалавек. Хтосьці скажа, ну ладно, там пастараліся людзі ўлады. Вядома, што тыя, хто да ўлады рвуцца, сярод іх рэдка святыя трапляюцца. Але вось маўчанне беларускіх цэркваў на здзейсняемае беззаконне ў краіне, ну гэта ж унікальны хіба феномен, бо цэрквы ж праз сваё слова, навучанне, яны павінны быць святлом свету. Але ж ведаеце, і ў злачынным маўчанні цэркваў у Беларусі таксама нічога новага няма. У Аргентыне падчас той самай бруднай вайны, якую я прыгадаў, касцёл таксама маўчаў. І адзін з духоўных таго часу, ужо пасля таго, як было закончана з хунтай, выказаўся, што дыктатура ў той час была настолькі, касцёл быў настолькі блізка дыктатуры, што гэты ступень блізкасці быў грахоўным. Некаторыя духоўныя, напрыклад, у Аргентыне, ішлі нават на супрацоўніцтва з крывавым рэжымам. Былі святары, якія прымалі самы беспасрэдны ўдзел у тых вось злачынствах.
Вядома, у выніку, пасля ўжо таго, як хунта закончыла сваё існаванне, прынамсі, адзін з 30 святароў публічна, якія былі абвінавачваныя у здзяйсняемых злачынствах, быў таксама асуджаны і атрымаў рэальны тэрмін 7 гадоў пазбаўлення волі. Так што сённяшняя беларуская сітуацыя унікальнай не ёсць абсалютна і пад гэтым поглядам маўчання цэркваў. Проста разгойданая падчас апошніх выбараў хваля хлусні і насілля ўсё не спыняецца і яна цалкам накрывае Беларусь. А гэта ж і не дзіва. Пра небывалыя рэпрэсіі, якія чакаюць нас, я заяўляў яшчэ 16 жніўня 2020 году у відэа «Я іду на марш свабоды, я супраць насілля і хлусні». І у тым відэа я прадказваў, якія рэпрэсіі нас яшчэ чакаюць. Так, згодзін, пакуль няма масавых забойстваў, пра якія я таксама казаў, але ёсць толькі канвеерны здзек і катаванне за кратамі над захопленымі мірнымі грамадзянамі. Аднак і Беларусь яшчэ не перагарнула мінулагоднюю старонку гісторыі пад назвай «Выбары». Яшчэ невядома, што нас чакае заўтра. Але ж вядома адно, калі сітуацыя ў Беларусі не ёсць унікальная, то мы павінны ведаць таксама і тое, што згодна з досведам іншых краінаў, усе дыктатары паміралі, і мала хто з іх дажываў да спакойнай старасці. Такога не было. 2 аргентынскія кіраўнікі хунты былі асуджаны ў свой час на 30 і 50 гадоў турэмных тэрмінаў. І іншыя таксама, хто, прыкрываючыся нібыта законам, чынілі беззаконне, яны таксама атрымалі рэальныя тэрміны зняволення. Безумоўна, кожны дзень нашага жыцця паказвае, што дна у злачынных дзеяннях сілавікоў і прыслугоўваючых рэжыму няма. Але гісторыя таксама паказвае тое, што кожная дыктатура заканчваецца трыбуналам. Гэта проста непазбежнасць. І таму я асабіста абсалютна спакойны тады, калі адкрыта выступаю супраць насілля, беззаконня, хлусні. У той самай Аргентыне каля 150 святароў, якія адкрыта выказваліся супраць рэжыму, безумоўна, яны таксама пацярпелі. Вышэйшыя іерархіі у Аргентыне касцёла, якія прамаўчалі, нібыта былі хітрэйшымі, яны не цярпелі, як тыя 150 святароў, але пасля таксама вымушаныя былі прасіць прабачэння за сваю бяздзейнасць, за сваё маўчанне, за тое, што маглі зрабіць больш, а не зрабілі таго. І як бы не хацелася, каб у Беларусі пасля, як мы ўжо будзем ізноў жыць па законах, хтосьці казаў пра нашыя цэрквы, касцёлы, як аргентынскі святар Рубен Капітаніо, я яго ўжо цытаваў сёння, пра касцёл часоў хунты. Ён казаў так: касцёл быў як маці, якая не дбала пра сваіх дзяцей. Нікога не забіў, але нікога і не выратаваў. А таму, можа, варта не чакаць таго моманту, калі бандіты пачнуць цікаць ад абрабаванага чалавека, пра якога сёння разважаем, але ўжо цяпер стаць тым добрым самаранінам. Гэта ж так проста заўважыць, што сёння ў Беларусі, гаворачы словамі
папы Францішка з энцыклікай «Усе браты». Кожны, хто не бандит, і кожны, хто не абыякавы мінак, ёсць або зранены, альбо сам на сваіх плечах нясе параненага. Чаму мы здольныя гэта казаць, толькі будучы адарванымі ад канкрэтнай рэчаіснасці? Сябры даслухалі да канца. Ставьте падабайкі дзеля того, каб гэта відэа маглі пабачыць як мага больш людзей. Пакідайце таксама каментары, подписывайтеся на канал. Ну і тое, калі вы дзеліцеся гэтым відэа ў сацыяльных сетках, спрыяе таму, што канал развіваецца і ўсё больш людзей можуць чуць тое, аб чым і мы разважаем тут на гэтым канале. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь! З Богом!